Александр Лукашенко зрабіў шэраг сенсацыйных гучных заяваў, крыху пафіласофстваваў нават і папужаў беларусаў. Маўляў, Беларусь можа не вытрымаць удзелу ў вайне. Як разумець ягоныя словы? А таксама, што азначаюць перамовы Святланы Ціхановскай з найвышэйшым кіраўніцтвам Польшчы, сярод якіх прэм'ер-міністр, прэзідэнт, спікер парламенту і некалькі міністраў. Перамовы за паўмесяцы да імітацыі выбараў кіраўніка беларускай дзяржавы. Пра гэта ў маім інтэрв'ю з Камілем Клысінскім, аналітыкам з Цэнтру ўсходніх даследаванняў у Варшаве. Камілю, прапаную пачаць нашу размову з абмеркавання цікавай цытаты, якую Лукашенко агучыў пра новае пакаленне, пра змену ўлады. Новое поколение. К власти приходит не только к власти, мы отдаем нашу страну в руки новому поколению. Я почему вам об этом говорю? Я говорил об этом в церкви и так далее, для того, чтобы люди услышали это. А вам я говорю, потому что нам с вами придется это поколение сформировать. И нам с вами придется их посадить в свои кресла. На твою думку, як гэта разумець? Бо размовы пра тое, што Лукашенко мае знайсці пераемніка, перадаць уладу, вядуцца прынамсі ўжо 4 гады пасля выбараў. Але гэта не адбылося. Ці ён мае на ўвазе тое, што ён сыдзе в адстаўку, урэшце рэшт, ці гаворка ідзе пра нешта іншае? Отвечая на этот вопрос, надо исходить из того, что ты сказал в конце своего вопроса, что это уже не раз повторялось, не раз об этом говорилось. Лукашенко вступает в Новый год в своем своеобразном стиле, обыкновенном стиле, для нас своеобразном, для него привычном. Кокетничает, говорит про омоложение кадров, потому что надо дать больше власти другим, молодым и так далее. Но одновременно переизбирается на очередной срок, 6-й раз. Ничто ему в этом не мешает. И Лукашенко просто настолько жаждает власти, что он просто для риторики, может, для своего комфорта повторяет эти все тезисы, очень обтекаемые, эти старые пластинки запускает про омоложение кадров. Но на самом деле это не происходит. Так, ну, у працяг гэтай тэмы, бо ён некалькі разоў пра гэта казаў, спачатку падчас праваслаўнага Божага нараджэння па юліанскім календары ў царкве ён пра гэта заявіў, і на наступны дзень падчас уручэння дзяржаўных адзнакаў зноў пра гэта казаў. Пра новае пакаленне, пра дзяцей. І вось яшчэ адна цытата, каб гэту тэму працягнуць, і потым перейдем трошки да іншай. Я не держусь за власть. Я сделаю все для того, чтобы тихо, спокойно передать эту власть новому поколению. Потому что, я надеюсь, еще при новой власти, и вы тоже пожить, мои дети будут жить. Мои не то, что это мой ребенок, мои дети, вот эти. Я хочу видеть, как они будут жить. Это патерналистский диктатор с многолетним опытом, который смотрит на свой народ, на своих подданных, не граждан в нашем европейском понимании, а подданных, смотрит как на детей. Это его дети, он их воспитывает, он их учит, и он за ними присматривает. Это, конечно, тоже имеет свои минусы, которые белорусы ощущают, к сожалению, белорусы в Беларуси ежедневно. И он так просто озабочен их судьбой. На самом деле, прежде всего, он озабочен судьбой своих детей, своего окружения, своей семьи и своих соратников. Он, конечно, понимает, что не вечный, это знает, жаждает власти, он является человеком власти, будет удерживаться за эту власть, возможно, до последних своих дней, если здоровье позволит. Но он понимает, что он не вечен, и тоже задумывается иногда, даже публично, а присутствие в церкви, возможно, тоже его так вдохновляет, чтобы говорить о том, что жизнь — это не вечная вещь, и мы все здесь временно на земле. И он философски, а тоже и конкретно беспокоится, что будет с его окружением, если ему сил не станет. И я бы прежде всего это так рассматривал. Камілю, ты аналітик, які шмат год сочыць за палітыкай Беларусі, за дзеяннямі рэжыму Лукашэнкі, чыноўнікаў. Вось в гэтым кантэксце заявы Лукашэнкі пра дзяцей, дзе ён нібыта сказаў пра дзяцей, зразумеў, што маглі зразумець, што ён мае на ўвазе сваіх дзяцей, потым паправіўся, як бы скарэктаваў, маўляў, вось гэтыя дзеці ў царкве. Ці ты бачыш апошнія месяцы, вось цяпер перад гэтымі псеўдавыбарамі, нейкія сігналы таго,
то узмацняецца роля сям'і Лукашэнкі, так узмацняецца роля таго ж Мікалая Лукашэнкі, так што яму рыхтуецца нейкая роля ў будучай Беларусі. Ці не? Ці гэта стабільная сітуацыя, і тут нічога асабліва не мяняецца? Такого я пока не вижу. Лукашенко считает, что он еще справится, что он еще, конечно, не самый молодой, но что просто хватает сил, жизненных сил, несмотря на проблемы со здоровьем, которые мы видим. Последние дни тоже видели, как сложно ему все это дается, но все-таки он считает, что еще очередной срок потянет. Но одновременно он пытается подготовить почву для передачи власти в безопасном стиле, безопасным путем для него и его окружения. Но то, чтобы усиливал Колю, Коля пока учится, и он очень молодой. Лукашенко просто вспоминает про него, чтобы повысить себе комфортность, чтобы тоже показать себя публично хорошим отцом, который всегда думает о своих сыновьях, особенно о этом самом младшем, самом молодом, который еще нуждается в поддержке. И это тоже естественно, по-человечески несмотря. Но власти он никому не отдает и пока не собирается отдать. Так, не дарма ж яго мінушка, гэта бацька, так яго называюць, так, прапаганда афіцыйна яго называе бацька, так? А бацька клапоціцца пра сваіх дзяцей. Камілю, калі ўжо гэту тэму пакінуць, але працягнуць аналізаваць цікавыя з'явы Лукашэнкі, зробленыя ў царкве, натуральна, што атмасфера царквы, хрысціянскай святы, яны схіляюцца проти да нейкай глыбокай рэфлексіі, да філасофскіх нейкіх высноваў. І вось такую філасофскую заяву зрабіў Лукашенка у размове с одним з православных святароў у царкве на Божие нараджэнне. Ён заявіў про то, што мы шли по тонкім лёдзе, але не проваліліся под гэты лёд. Давай послухаем гэтую цитату. Всякое бывало, грубых ошибок мы не допустили. Если бы допустили, было бы совсем плохо. Ну, всякие ошибки были, потому что мы шли, это на ваших глазах было, мы шли по тонкому льду, но ни разу не проломили лед и не провалились в эту студеную воду. Што на твою думку я маю на ўвазе? Што гэта за лёд, па якім ён шоў і не праваліўся пад гэты лёд? Гэта што? Уцягванне Беларусі ў вайну, то бок не ўдалося Беларусі вайну ўцягнуць, і он абараніў ад гэтага? А можа падзеі 2020 года, калі рэжым і ён асабіста ішоў па гэтым тонкім лёдзе, але ў выніку ён адкруціў сітуацыю і прайграныя выбары перакаваў все-таки сваю перамогу, стабілізаваў рэжым, взяў пад кантроль сітуацыю ў Беларусі. Як ты гэта разумееш, вось гэтую філасофскую заяву про тонкий лед? Я думаю, что это прежде всего 2020 год. Это самая главная травма у Лукашенко. Видно это, рассказывает это во всех его речах, или почти всех. Повторял это много раз. Красной нитью, буквальным образом, опосредованным образом, намекая, не намекая, но это понятно, что это у него осталось на памяти. И то, что псевдовыборы у нас в январе, а не, например, в мае или в июне, что теоретически или даже практически было возможно, до 20 июля был крайний срок в этом году, это тоже результат этой травмы. А то, что привело к этим событиям, которые настолько травмировали Лукашенко в августе-сентябре 2020 года, это, по его мнению, диалог с Западом. И, возможно, он это конкретно имеет в виду, что под этот лед он не опустился, что не втянули нас именно под это, что он в самый последний момент, как он это, возможно, понимает, сорвал этот опасный диалог с Западом, начал раскручивать репрессии, связался с Россией, которая гарантирует ему власть. Возможно, он это так все понимает, если стараться реконструировать это. Ну и, конечно, он тоже не в самом восторге, не в самом большом восторге от того, что происходит в Украине.
Не думаю, что он когда-то очень сильно хотел участвовать в этой войне, знает, какие настроения в Беларуси. В номенклатуре тоже лучше нас это знает. Думаю, что досконально знает, как любой диктатор знает, что происходит в его стране, особенно в госаппарате. И смотря на эти настроения и плохую подготовку белорусской армии, он не готовился вступать в эту войну. Возможно, поучаствовал бы радостно в параде в Киеве, но такого парада пока, к счастью, нет и, возможно, надеюсь, не будет никогда такого парада с российскими товарищами. И поэтому думаю, что Лукашенко тоже доволен, и что не участвует в этой войне. Что может все равно повторять белорусам, что Беларусь это островок мира, стабильности, своеобразной, но все-таки это не война. І у мяне апошняя цытата ёсць да цябе, да твайго каментара. Гэта акурат цытата пра вайну. Лукашенко апісаў, ну дакладней не апісаў, а паставіў такое пытанне адкрытае, крыху прыадкрываючы сваё бачанне таго, што было б, калі Беларусь бы уцягнулі альбо уцягнуць у будучыні ў вайну. Давай паслухаем гэтую цытату. Им же жмет, там жмет. Вот надо и нас втянуть в эту войну. Почему Володя Зеленский себя так ведет? Он же, мы же нормально с ним, все были в хороших отношениях. Чего он вякает, чего ему не хватает? Ему дают команду. Надо всячески делать все, чтобы втянуть страну в войну. Если нас втянут в войну, это тяжелая ситуация. Мы можем не выдержать как государство. Сенсацыйная заява. Лукашенко заявляе, што калі, не дай бог, нас вцягнуць у вайну, то мы можем не вытрымаць як дзяржава. На твою думку, что он мае на увазе? Что он хотел сказать? Да, это интересный момент. Лукашенко редко позволяет о себе такие высказывания насчет печальных последствий войны для Беларуси, но иногда бывает. Это одно из таких выступлений. Лукашенко понимает, как я уже говорил, плохое состояние белорусской армии, которая хорошо участвует в учениях, тренируется, но все-таки не готова к большим офенсивным операциям. Может только поддержать большую российскую группировку, которая готовит нападение на Украину, как и, возможно, будет в будущем, но, конечно, не хотелось бы, пока российских войск в Беларуси нет. И не рассматриваем это как вариант. Лукашенко знает настроение в обществе, что я уже говорил, в номенклатуре, но есть еще один момент очень важный. Возможно, Лукашенко думает о том, что если он бы вошел в эту войну, Беларусь не могла бы пытаться играть эту роль другой страны. Лукашенко всегда пытается таким или другим образом показать, что он немножко другой, чем Путин. Что он не не отправил войска в Украину, что у него есть разные размышления насчет мира, что он может отдать свои услуги для мирных переговоров в Беларуси. Беларусь может быть такой площадкой для таких переговоров, как в 2014-2015 году уже бывало. И он тогда должен был попрощаться с такой миссией, если бы ввел свои войска в Украину, участвовал непосредственным образом в войне. А пока он может мечтать о том, что Беларусь как-то сохранит свою особую роль, иногда может повторять очень странные уже на данный момент тезисы, но это все равно повторяет, что Беларусь явится таким донором безопасности, все-таки, как было еще до 2020 года, и что может поработать, поспособствовать миру в регионе. И думаю, что Лукашенко рассматривает этот фактор как фактор независимости, что это один из факторов, который держит белорусскую независимость, в том числе от России. Так, але тым не менш, звярні ўвагу, і он жа даволі сур'ёзна пра гэта сказаў, такая фаталістычная заява, што калі будзе вайна, то мы можам не вытрымаць. Такое ўражанне, што он сапраўды супраціўляецца, прабуе пераканаць Пуціна гэтага не рабіць, нейкія псіхалагічныя гульні вядзе. Вось яшчэ які цікавы момант. Лукашенко прабуе гэтую функцыю Рэспублікі Беларусь як нейкага такога пляцоўкі для перамоваў, так як гэта было падчас гібриднай агрэсіі. Менские домовленности функционовали. Лукашенко приносил каву, там, омлет, робил яичницу и так далее. И теперь Беларусь выконывает такую практичную функцию. Гляди, вот что маю на увазе. Праз Беларусь отбывается обмен военнополонными. Это раз. У Беларусі працуе, принаймні, частково один памежный пункт
каля Берасця, Макраны, дзе адбываецца пешы рух. Украінцы могуць перемещацца праз гэтую мяжу. І трэці момант, літаральна вось недавно, таксама хвалілася гэтым прапаганда Лукашэнкі, што адбыўся абмен цветочными подарунками для военнополонных. То есть праз тэрыторыю Беларусі прыйшло, по-моему, 1500 подарункаў, пачак подарункаў для гэтых военнополонных. Яны гэта падкрэсліваюць, што Беларусь мае нейкую такую спецыяльную ролю ў гэтым. Это не роля суагрэсара. Яны прабуюць гэта заретушировать, не могут уже гэтай ролі. Это роля пасярэдніка, праз якую абмен адбываецца. Вось як ты бачыш перспектыву гэтай ролі для Беларусі, улічваючы тое, што все часцей ідуць размовы пра магчымыя мірныя перамовы сёлета вось у 2025 годзе? Да, Лукашенко, как я уже говорил, мечтает о том, чтобы не только сохранить то, что есть, эти функции, которые он выполняет, его государство, те, которые, о которых ты сказал, а тоже, чтобы повысить как-то статус Беларуси, вернуться к тому, что было в 2014-2015 году, где действительно белорусские дипломаты и, в общем, белорусские власти могли говорить о пике, одном из пиков своих достижений. Это действительно был успех тогда. И благодаря вот тогдашним событиям, этим переговорам, Беларусь открыла диалог с Западом, вернула этот диалог. На данный момент шансы гораздо меньше. Лукашенко не рукопожатный, токсичный для Запада. Не вижу никаких признаков возможности, чтобы это изменить. Даже то, что показали Виктора Бабарыку там на ролике от Романа Протасевича, это кардинальным образом ничего не меняет, ровным счетом ничего. Это только жесть просто. Милосердие режима перед выборами, как я понимаю. И поэтому Лукашенко уже не может вернуть те же самые условия, которые были 10 лет назад, или даже до 2020 года. Я даже не думаю, что он этого хочет. Боится диалога с Западом, о чем я уже говорил, травма 20-го никуда не делась. Лукашенко единственное, что бы хотел, максимально возможным образом гарантировать себе безопасность как президента отдельной страны и независимой страны в таком статусе и в таком понимании, как на данный момент есть. Значит, независимость полутоталитарной страны, в которой он решает все и не готов на никакие уступки. А это очень сложная задача. Так, ну я зразумеў таксама фрагмент іншага ягонага выступа, это вось падчас уручэння гэтых узнагародаў дзяржаўных, ягоны тэзіс на бліжэйшыя гады, як бы стратэгія, гэта захаваць беларускую дзяржаўнасць ці то пры ім, пры Александру Лукашэнку, ці пры тым чалавеку, ці людзях, якія будуць кіраваць пазней. Нягледзячы на тое, хто будзе кіраваць Беларусю, дзяржаўнасць беларуская з такім вот суверэнітэтам, які ёсць, часткова абмежаваным, павінна быць захаваная. Гэта ягоная задача на бліжэйшыя гады. Камілю, у меня апошняе пытанне да цябе. На фоне таго, што рэжым Лукашенко паказвае відэо і фота з Віктарам Бабарыкам упершыню за шмат месяцаў, мы бачым яго жывога. У той самы час Святлана Тихановская наведвае Варшаву са сваёй дэлегацыяй. Так? Вось у гэтыя дні, сёння, учора адбываюцца перамовы на самым найвышэйшым узроўні з прэм'ер-міністрам Дональдам Тускам. Прыём сёння у палацы прэзідэнцкім Анджэя Дуды не толькі з Тихановскай, але з усім беларускім і польскім асяроддзем, якое займаецца Беларусю. Размовы з Радославам Сікорскім, іншымі міністрамі, са спікерамі абодвух палат парламента. Ну, вышэй ужо няма куды, так? 3 дні размоваў. І гэта все на фоне таго, што застаецца 2 тыдні прыкладна да псеўдавыбараў у Беларусі. Пра што сведчыць вось гэты незменна высокі ўзровень кантактаў паміж лідарамі беларускіх дэмакратычных сілаў на чале са Тихановскай і найвышэйшым польскім кіраўніцтвам? Што гэта значыць? Такие визиты уже бывали, но, может, на этот раз уровень немножко повыше, этих встреч немножко побольше. Кстати, встреча с президентом, это новогодняя встреча, она не первая, третья или четвертая уже. Но контекст немножко другой, потому что мы буквально на несколько недель перед псевдовыборами надо точно показать, какие ориентиры у польских властей, где партнеры для переговоров, для разговоров для польских властей, а не в Минске, но в эти дни в Варшаве.
а тоже и в Вильнюсе, где Светлана Тихановская работает и живет. Но и тоже очень важно, что Польша взяла после Венгрии с началом этого года председательство в Евросоюзе. И это тоже дает особый оттенок этому визиту. Польша, наверное, как я это понимаю, хочет показать, что будет последовательно и жестко, конкретно поддерживать оппонентов режима, представителей оппозиции и белорусскую эмиграцию как таковую, как людей будущего. И что Польша надеется, что в ближайшем, возможно, в дальнейшем будущем Беларусь будет европейской страной и договороспособным соседом Польши. Камілю, я мушу признацца табе, што я асабіста вельмі рады, што менавіта цяпер вось гэты паўгоддзе Польша будзе старшынём у еўразвязе, таму што гэта будзе паўгоддзе, якое шмат пра што вырашыць. Магчыма, будуць прынятыя рашэнні, які вызначаць лёс Еўропы і свету на бліжэйшыя дзесяцігоддзі нават, так. Я маю на ўвазе заявы Дональда Трампа, што ў бліжэйшыя паўгады так будуць вырашальныя для вайны ва ўкраіне. Я маю на ўвазе то, што сапраўды ёсць шанец на тое, што зменіцца сітуацыя на вайне Расіі супраць Украіны, і Польша, якая з'яўляецца самай уплывовай дзяржавай у нашай частцы Еўропы, і так моцна падкрэслівае кіраўніцтва падтрымку беларускіх дэмакратычных сілаў вольнай Беларусі, што гэта будзе граць сваю ролю ў бліжэйшыя месяцы, і мы ўбачым гэтага эфекты, і будзем пра іх расказваць і размаўляць з табой у прасвеце, на Белсаце. Дзякуй табе за твой каментар. Дзякуй. До пабачэння. До побачення. Святлана Тихановская з трохдзённым візітам у Польшы, дзе праводзіць шэраг сустрэчаў на найвышэйшым узроўні. І пакуль Лукашенко акопваецца перад імітацыяй выбараў, Тихановская, якая нанесла яму паразу 4 гады назад, заручаецца падтрыманнем Варшавы. Пра візіт беларускай лідаркі ў Варшаву падрабязней Наста Іліна. Абраная прэзідэнтка Беларусі ў польскай сталіцы праводзіць шэраг сустрэчаў на найвышэйшым узроўні. Невыпадкова сустрэча адбываецца за 2 тыдні да псеўдавыбараў у Беларусі. Сустрэча з прэм'ер-міністрам Польшы Дональдам Тускам у фармаце тэт-а-тэт цягнулася гадзіну. Між іншага, ад 1 студзеня Польша старшынюе ў еўразвязе. З прэм'ер-міністрам Польшы абмяркоўвалі сітуацыю на мяжы нашых краінаў, шляхі вызвалення палітвязняў, лёсы вызвалення зняволенага журналіста Анджэя Падшобота застаюцца для Польшчы прынцыповымі. Святлана Тихановская выступила на паседжанні польскага сейму, сенату і камітэтаў замежных і еўрапейскіх справаў. Абраная прэзідэнтка Беларусі казала партнёрам, што пакуль дыктатары спрабуюць атруціць наш народ рускім мірам і ізаляваць ад свабоднага свету, мы павінны умацоўваць сувязі паміж людзьмі, выдаваць візы, клапаціцца пра бяспеку аднаго. Адбылася сустрэча Святланы Тихановскай і з маршалкам сейму Шыманам Галоўням. Там быў агучаны шэраг прапановаў, сярод якіх прыняцце рэзалюцыя аб так званых выбарах, арганізаваных рэжымам Лукашэнкі, і актывізацыя працы дэпутацкай групы ў справе Беларусі пад кіраўніцтвам Гжэгожа Схетыны. Сярод міністраў кабінету Туска Святлана Тихановская правяла сустрэчу з міністрам развіцця Кшыштафам Пашыкам і міністрам замежных спраў Польшы Радославам Сікорскім. На сёння ў Польшы зарэгістравана 18 тысячаў прадпрымальнікаў і кампаніяў з беларускімі уладальнікамі, а сотні тысяч беларусаў знайшлі прытулак акурат у нашай заходняй суседцы. Першы дзень афіцыйнага візіту Святланы Тихановскай скончыўся уручэннем узнагародаў за дзейнасць на карысць Беларусі польскім і беларускім дзеячам. А другі дзень завяршаецца ўжо на традыцыйным калядным прыёме у прэзідэнта Польшчы Анджэя Дуды у Бельведэрскім палацы.